4 кніга цароў, раздзел 14. На другі год Йоаса, сына Йоахаза, цара Ізраэля, стаў царом Амазія, сын Йоаса, цара Юдэі. Меў ён 25 гадоў, калі пачаў цараваць, і 29 гадоў быў царом у Єрусаліме. Маці яго называлася Йоадэн з Єрусаліма. І рабіў ён справядлівае перад абліччам Господа, але не так, як Давід, бацька яго. Рабіў ён усё так, як бацька яго Йоас. Толькі ўзгоркі ён не знішчыў, бо народ яшчэ складаў крывавыя ахвяры і кадзіў на ўзгорках. І калі умацаваў ён уладу сваю, то забіў паслугачоў сваіх, якія забілі цара бацьку яго. А сыноў іх не забіў, паводле таго, што напісана ў кнізе закону Майсея, як загадаў Господ, кажучы: «Бацькі не будуць пакараныя смерцю за сыноў, і сыны не памруць за бацькоў, але кожны за грэх свой будзе пакараны смерцю». Гэта ён пабіў Эдом у саляным лагу лікам 10 000 і захапіў Петру ў бітве і назваў яе Ецетэль. І так ёсць па сённяшні дзень. Тады Амазія паслаў пасланцоў да Йоаса, сына Йоахаза, сына Егу, цара Ізраэля, сказаць яму: «Прыйдзі і пабачымся». І Йоас, цар Ізраэля, перадаў Амазіі, цару Юдэю, такі адказ. Лібанскі церн пераслаў кедру на Лібане такую просьбу: «Дай дачку сваю сыну майму за жонку». І прыйшлі дзікія звяры, якія жывуць на Лібане, і вытапталі церн. Ты, пабіўшы Эдом, узмацніўся, і сэрца тваё узганарылася. Будь задаволены славаю і заставайся ў доме сваім. Навошта ты выклікаеш няшчасце, каб упаў ты і Юдэя разам з табою? Амазія не паслухаў, і Йоас, цар Ізраэля, выйшаў, і ўбачылі адзін аднаго ён і Амазія, цар Юдэі, у Бет-Самесе, горадзе Юдэі. І Юда быў пабіты Ізраэлем, і ўцёк кожны ў сваю палатку. А Йоас злавіў Амазію, цара Юдэі, сына Йоаса, унука Ахазіі, у Бет-Самесе і завёў яго у Єрусалім. І зрабіў пралом у муры Єрусаліма да брамы Эфраіма, аж да брамы вуглавой на 400 локцяў. І забраў усё золата і срэбра, і ўсе рэчы, якія знаходзіліся ў доме Господа і ў скарбніцах царскіх і закладнікаў, і вярнуўся ў Самарыю. А астатнія дзеянні Йоаса, якія ён зрабіў, і мужнасць яго, з якою ваяваў супраць Амазіі, цара Юдэі, ці гэта не запісана ў кнізе аналаў цароў Ізраэля? І заснуў Йоас з бацькамі сваімі і быў пахаваны ў Самарыі разам з царамі Ізраэля, і па ім стаў царом сын яго Ерабаам. А Амазія, сын Йоаса, цар Юдэі, жыў яшчэ 15 гадоў пасля смерці Йоаса, сына Йоахаза, цара Ізраэля. А іншыя дзеянні Амазіі, ці гэта не запісана ў кнізе аналаў цароў Юдэі? І зрабілі супраць яго змову ў Єрусаліме, але ён уцёк у Лахіс. І паслалі па яго ў Лахіс, і там забілі яго. І прывезлі яго конямі, і быў ён пахаваны ў Єрусаліме з бацькамі сваімі ў горадзе Давіда. А ўвесь народ Юдэі узяў Азарыю, які меў 16 гадоў, і паставілі яго царом на месца бацькі яго Амазіі. Ён адбудаваў Элат і вярнуў яго Юдэі, пасля таго, як заснуў цар з бацькамі сваімі. На 15-й год Амазіі, сына Йоаса, цара Юдэі, Ерабаам, сын Йоаса, стаў царом Ізраэля і цараваў у Самарыі 41 год. І дапускаў ён ліхога ў вачах Господа, і не адвярнуўся ад усіх грахоў Ерабаама, сына Набата, які уводзіў у грэх Ізраэль. Ён вярнуў межы Ізраэля ад уваходу ў Эмат і аж да мора Арабы па слове Господа, Бога Ізраэля,
якое сказаў ён праз паслугача свайго Ёну, сына Амаці, прарока, які быў з Гет-Хефера. Бо бачыў Господ надта вялікі смутак Ізраэля, бо былі знішчаны і маладыя, і дарослыя. І не было нікога, хто б дапамог Ізраэлю. І не сказаў Господ, каб знішчана было імя Ізраэля з-пад неба, але ўратаваў яго рукою Ерабаама, сына Йоаса. А астатнія дзеянні Ерабаама і ўсё, што ён зрабіў, і яго мужнасць, з якой ён ваяваў, ды з якой вярнуў Ізраэлю тое, што належала Юдэі, ад межаў Дамаска і Эмата, ці гэта не запісана ў кнізе аналаў цароў Ізраэля? І супачыў Ерабаам з бацькамі сваімі, з царамі Ізраэля, і сын яго Захарыя стаў царом пасля яго.